Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, традыцыйна раз на 2 тыдні, правда, час ад часу графік плавае. Вот набралася яна, відаць, ад Фрыдмана, у якога таксама плаваючы графік. Это Нямецчына так уплывае на наших спікераў. Тым не менш, я заўсёды вельмі рады, што да нас далучаецца са сваім аналізам таго, што адбываецца, тэалагіня, экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі і праваабароны Наталья Василевич. Наталья з двумя Л. Менавіта так вось яна пішецца, і так называецца яе тэлеграм-канал, на які вось я вот пасля таго, як прывітаю, выбачаюся, што перабіў прывітанне яшчэ раз. Прывітанне з двумя Н. Да. Але тым не менш, на тое, што з двумя Л, Наталья, вот так вот называется телеграм-канал, я раю усім подписаться. Там усе апошнія навіны, скандалы, інтрыгі і расследаванні, якія Наталья выкладае у звязку з тым, што адбываецца як у галіне там рэлігіі, тэалогіі, светскага жыцця, рэлігійнага жыцця, палітыкі, усяго, короче, ўсё ў кучу, і ўсё вельмі цікава. Подписывайтеся, будете і вы ў курсе. Я читаю будь як Зміцер, карацей кажучы, с одним З. Так, Наталья, пожартавалі, але давай, можа быць, пачнем вось з чаго. Адзін з апошніх допісаў на тваім тэлеграм-канале гучыць вельмі так, з аднаго боку інтрыгуюча, з другого боку застрашваюча. У краіне закончыліся апозіцыянеры, і светскія і царкоўныя ўлады пачалі стрыляць па сваім актыўным. Што гэта азначае, і ўвогуле, можа быць, трошачку ад цябе таго такога аналізу і, можа быць, ацэнкі, што адбываецца, што ты мелася на ўвазе, што адбываецца ўвогуле ў краіне вось і ў светскай і рэлігійным жыцці. Так, у мяне там стаіць спасылачка на тое, што адбываецца і чаму я прыходжу до такіх высноваў. Мы сталі заўважаць, што актыўных святароў, якія палітычна былі цалкам лаяльныя, але просто былі актыўныя ў нейкіх там сваіх сферах, працай з моладдзю, працай з прыхажанамі, нешта рабілі больш, чым просто служба, іх пачалі здымаць з настаяцельства. І сёння яшчэ не паспела напісаць, сёння выйдзе, напэўна, на хрысціянскай візі яшчэ адна навіна пра зняцце яшчэ аднаго настаяцеля невялікага храма, отца Владзіміра Даўгаполава. Але напрыканцы мінулага тыдня мы даведаліся пра тое, што святар Павел Сердзюк быў зняты з настаяцельства храма Мікалая Японскага на Каменнай горцы. І, дарэчы, гэты храм, ён на Каменнай горцы такім місіянерскім месцам з'яўляецца. Мы спрабавалі там японцаў да сябе запрашаць, раз уж яны японскі храм, ладзіць розныя канцэрты. НРМ, по-моему, там нават выступаў неяк, ці можа не НРМ, а нейкія людзі, карацей, вы ж ведаеце, нашы рок-музыкі, яны ў складзе розных гуртоў граюць, і ніколі не памятаеш, які канкрэтны праект сёння называецца. Вось такія канцэрты пад адкрытым небам, у іх там зрабілі выставу такіх скульптурных кампазіцый, прысвечаных 10 запаведзям. Яны вялі місіянерскую дзейнасць у інтэрнэце, у іх там кавярня была свая нават, яны там збіраліся, спявалі песні, і вельмі шмат такой культурнай інтэлігенцыі у Менску прыходзіла да іх на прыход. Пры гэтым яны цалкам вялі такую, в прынцыпе, нічога такого палітычнай ангажаванасці ніколі на гэтым прыходзе не было. Вось, але тым не менш, яшчэ забыла сказаць, у іх жа там дзейнічае галоўны пралайферскі цэнтр. Гэта арганізацыя Матуля, якую узначальвае жонка настаяцеля Паўла Сердзюка, Вера Сердзюк, і яны часта выступалі і на дзяржаўных розных там у медыях дзяржаўных, і пастаянна былі гасцямі тэлебачання беларускага. Тым не менш, гэтага настаяцеля знялі і паставілі новага, Пётр Дем'янчук яго імя. Ён сам з заходняй Украіны, такі святар звычайнага тыпу, скажем так, класічны бацюшка, скажем. Вось, і мы заўважылі нават, што ў нядзелю упершыню не было трансляцыі на Ютубе богаслужэння, а таксама прыхажане нам паведамілі, што многія місіянерскія элементы богаслужэння для того, каб людзі маглі больш
больш актыўна удзельнічаць у богослужэнні, яны былі прыбраныя. І адразу пачалася вось такая нармалізацыя, стандартызацыя пад вот такое кандовае праваслаўе, я б так сказала. Вось. І гэта выклікае занепакоенасць, што фактычна людзі, актыўныя місіянерскія людзі з беларускай праваслаўнай царквы, яны апынаюцца ў такім дзіўным свеце, дзе ўжо нельга быць актыўным. І таксама хочу згадаць фонд Ефросіні Полацкай. Нават фонд Ефросіні Полацкай не быў нечым такім асаблівым. У плане ён ніякіх не рабіў там палітычных акцыяў, не ведаю, чагосьці такога звышардынарнага, што магло б прыцягнуць увагу Ольгі Бондаравай, напрыклад. Яны вазілі гэтых агонь знакаміты з Іерусаліма, бацюшак, такія мецэнаты, праваслаўныя мецэнаты, якія проста хацелі памагчы царкве, дапамагалі Полацкаму манастыру, сёстраў вывозілі ў Грэцыю, каб яны паглядзелі, як там у Грэцыі манаства ўладкаванае. Бацюшак манахаў вазілі ў Іерусалім за гэтым агнём. На Афон, на гару ездзілі святую. Ну, так праваслаўне быць не можа. Праваслаўне не прыдумаеш проста дзейнасці. Але, тым не менш, гэты фонд таксама ліквідуецца. Вот цяпер мы пабачылі на сайце Верховнага суда у раскладзе апеляцыю ўжо кіраўніка гэтага фонда, заснавальніка фонда Сергея Барташевіча на рашэнне па ліквідацыі, які быў прыняты мінскім гарадскім судом. То бок мы бачым, што это нейкі дзіўны працэс ідзе, хаця не дзіўны. На мой погляд, якраз ён даволі заканамерны. Любая ініцыятыва, якая не спушчана зверху, якая не з'яўляецца імітацыяй дзейнасці, якая грунтуецца на актыўнасці людзей шчырай і якая заходзіць як бы знутры з іх некага такого унутранага жадання штосьці зрабіць, нейкія змены ў грамадстве, не змены не ў тым сэнсе, не рэвалюцыйныя змены, не рэжым змяніць, а не ведаю, распаўсюдзіць нейкія там хрысціянскія каштоўнасці, праваслаўны лад жыцця ці нешта такое падобнае. Все гэта пачынае не прымацца сістэмай, нягледзячы на тое, што нічога апазіцыйнага і такога экстрэмісцкага ці тэрарысцкага ў гэтым няма. І гэта цікавае развіццё, якое мы бачым. Вось глядач под нікам Матахары піша: а мне ўсё роўна, я ў царкву з 2020 не хаджу. Можна ў царкву не хадзіць, но тут-то ў прынцыпе зараз мы размаўляем не канкрэтна на прыкладзе царквы, про тое, што адбываецца ў грамадстве, на тое, як дзейнічае рэпрэсіўная машына, якой не падабаецца любая ініцыятыва, ад каго б яна не сыходзіла, ад святара ў храме, я не ведаю, там ад настаўніцы ў школе, ад дворніка на двары. Вот твоё ўсё ж таки меркаванне, гэта сапраўды, то есть атрымліваецца як зараз для таго, каб, напрыклад, вот як ты кажаш, фонд гэты возіў святароў на гару Афон. То есть зараз у пэўным сэнсе, там скажем, калі нехта хоча звазіць святароў нейкі фонд на гару Афон, яны павінны прыйсці, я не ведаю да каго, да галоўнага ідэолага, там я не ведаю, там у адміністрацыю Лукашэнкі ці там Мінгарвыканкам і сказаць: мы тут хочам святароў звазіць, пастаўце нам пячатку. Ці як, ці ў КДБ павінны схадзіць. Што гэта азначае? Я не ведаю, шчыра кажучы, што яны хочуць, таму што, бачыце, вось гэтая логіка рэпрэсіяў, гэта калі тое, што знакамітае перагарнуць старонку, да? Я паўтараю ўсё часцей, што гэта рэжым не можа перагарнуць старонку. Ён як бы спрабуючы перагарнуць старонку, то як у мне прынтер зараз зажаваў гэтую старонку і ўсё, і як бы і круціць, яна ў яго там стварыла перашкоду, прынтер гэта працаваць не можа. Вось, гэтаксама і рэжым, вось гэтая сістэма рэпрэсіяў, якая была збудаваная, яна ўжо просто не можа спыніцца, ёй трэба новы, ўжо апазіцыйны, як я кажу, апазіцыянеры як бы сканчаюцца, да? А рэпрэсія, машына-то працуе, і трэба нечым загружаць, там картридж нейкі памяняць. Вот цяпер памянялі картридж, загрузілі новую паперу, пашлі просто под каток людзі, якія ніякай такой актыўнасці падчас грамадска-палітычнага крызісу не мелі і не збіраліся мець. Тое самае было ў 30-х
гады, калі убралі ўсіх, як бы ніхто не быў застрахаваны ад таго, што гэты каток рэпрэсіяў праедзецца па ім. Ніхто не ведаў, гэта тебе проста з працы звольняць, ці на 25 гадоў ці расстраляюць. Як бы дыяпазон пераследу быў вельмі шырокі, і я думаю, тут мы назіраем якраз вось гэтую сістэму просто звар'яцела, да? Яна просто ўжо прагматычна не можа ацэньваць тое, што она робіць, яна не глядзіць на доўгатэрміновай перспектыве, што трэба адбудоўваць грамадства, што трэба эканоміку неяк трымаць, што павінны прафесіяналы працаваць на сваіх працоўных месцах. Пра гэта ўжо ўсё забылі і просто вот як бы разбураюць і сама разбураецца нават гэтая сістэма, як мы бачым, і спрабуючы сябе захаваць, вот адзіны спосаб, які яна абрала, гэта самаразбурацца. Хаця б на кароткатэрміновую перспектыву, каб захавацца ў тым выглядзе, у якім яна ёсць. Вось. І на прыкладзе царквы гэта як бы вельмі добра бачна, і мы нават цяпер не ведаем, бачыце, у нас есть маніторынг пераследу святароў, вернікаў, рэлігійных арганізацый у працэсе вось гэтага нашага палітычнага крызісу, які цягнецца з 20-го года. А мы цяпер уже не ведаем вось тых людзей, які ніяк себе ў гэтым не праявілі, ні ў антываеннай там дзейнасці нейкай асаблівай, ні у падтрымцы мірных пратэстаў. Мы не разумеем, ці гэта наш кейс, ці як нам яго ўлічваць у нашым маніторынгу, ці гэта кейс просто ўжо як бы зусім новага кшталту з'ява. Вось. І безумоўна, гэта ўсё ідзе ў адным накірунку, да? Гэта ўсё як бы часткі аднаго працэсу, просто вось такім чынам яны цяпер узаемадзейнічаюць паміж сабой, так? І я думаю, што гэтыя з'явы яны будуць нарастаць, таму што калі няма судовая сістэма цалкам разбураная, не было вось гэтай, то есть амаль кожны суддзя, які працуе цяпер у Беларусі, ён неяк уключаны быў у гэтай рэпрэсіі, так? Ён ведаў заведама неправасудныя рашэнні выносілі гэтыя суддзі, і все, гэта разбурае просто цалкам судовую сістэму, калі няма незалежнага суда, то што мы можам чакаць? Просто все, гэта як бы ці можам мы чакаць справядлівасці ў справах там па разводах, там не ведаю, па крымінальных расследаваннях, якія тычацца там розных злачынстваў сур'ёзных. Мы не можам чакаць гэтага, таму што все, калі сістэма гэтая працуе на тое, каб рэпрэсаваць, і кожны як бы мяняе вот нейкія свае наладкі ў галаве і лічыць сябе, што ён просто можа вырашаць лёс людзей, яму за гэта нічога не будзе, то гэта прыводзіць да поўнага такога разбурэння, і усе вось гэтыя спецыяльныя прылады, якія, як яны называюцца, якія ахоўваюць тэхніку ад таго, што там перагрэву там, ці наадварот ад перахалоджвання, ад таго, што хуткасць большая будзе набрана, чым магчыма. Я не ведаю, нейкія такія спецыяльныя прылады ў кожнай тэхніцы ёсць. Вось гэтыя ўсе прылады згарэлі у Лукашэнкі і у ягонага рэжыма, і все, і гэта ўжо пайшло ў разнос, скажем так. Ось, дарэчы, цікавы такі момант. Атрымліваецца, што ты можаш быць апалітычным, ты можаш ввогуле как бы нават быць, можа быць, прыхільнікам дзесьці гэтай улады, ці там, я не ведаю, альбо как бы не тое, што абыякавым, але нейтральным там вот, а можа і падтрымліваць яе, але вот дзесьці праявіў нейкую такую, здавалася табе, нармальную ініцыятыву ў межах сваёй гэтай лаяльнасці, а оказывается, и тут не застрахаваны ад таго, што прыйдуць і патрасуць кайданкамі. Не застрахаваны цалкам. І бачыце, вот ёсць яшчэ такія дакументы, якія і праваслаўная каталіцкая царква прыняла датычна дзейнасці святароў праваслаўных каталіцкіх у інтэрнэце. Як бы ідэя такая: перапыняем любую дзейнасць, нідзе не высоўваемся, закрываем свае соцсеткі, нідзе нічога не пішам, таму што любая актыўнасць, нават калі ты там пішаш пра, вот як сёння многія сродкі масавай інфармацыі там такія напісалі: сёння дзень Паўла
ледоступа? Не, ну, карацей, сёння там что-то лёдам пакрываецца вадаёмы ў Беларусі. Паўла, не памятаю, як у народзе называюць гэтага Паўла. Вось, і ты напісаў нават такую інфармацыю, ўсё, ты ўжо падозраеш, што за Павел, а чаму менавіта Павел, а не Максим там, альбо Ніколя, да? І ўсё, і ты просто прыцягваеш увагу сваёй прысутнасцю, просто ты адсвечваеш дзесьці. Все, ты як бы ўжо становішся такой аб'ектам, які прыцягвае лішнюю увагу. Таму трэба знікнуць. Вот ты знікні, схавайся цалкам, зайдзі ў цень, зайдзі, схавайся у поўную як бы небачнасць, стань небачным, і тады, магчыма, цябе пранясе. А калі ты бачны, калі ты неяк адсвечваеш, і нават калі ты не адсвечваеш, а калі у цябе ўнутры нейкае святло ёсць, вось, то ўсё, ты падазроны чалавек, і ніхто не ведае, што ў цябе там. Калі ты жывы, ты падазроны. Таму давайте усе станем зомбікамі такімі, нібыта жывымі, но на самой справе мёртвымі, і тады можна перажыць вось гэты час рэпрэсій. Вот это рэжым хоча. Конечно, армія зомбі кіраваць прасцей, чым жывымі людзьмі са сваімі пачуццямі, думкамі, жаданнямі, планамі на жыццё. Вось. І для любога таталітарнага рэжыма беларускі рэжым, як мы бачым, імкнецца менавіта да таталітарызму. Это ўжо як бы форма аўтарытарызму, яго не зусім цікавіць, да, ўжо просто там давайте мы вам то, а мы вам гэта, вот это сацыяльны кантракт знакаміты. Все, цяпер сацыяльны кантракт з боку уладу, яны нічога не абяцаюць. Іх застаўся перніка, не засталося, вот, яны могуць толькі паганяць людзей, вот, і людзям вельмі цяжка ў гэтай сітуацыі жыць, але мы бачым, што ўсё роўна людзі працягваюць актыўнасць, людзі хочуць жыць. Гэта самае базавае жаданне чалавека — жыць, да, хацець жыць. Вось гэта мець прагу да жыцця. І нават у цяперашняй Беларусі людзі гэтую прагу захоўваюць і спрабуюць усё роўна вакол сябе ствараць нейкі утульны свет, нейкія кола прыходу, супольнасці нейкай, да, з якімі можна нечым падзяліцца, дзесьці расслабіцца, атрымаць нейкі камфорт унутраны. Таму наколькі гэта атрымаецца ў рэжыму, наколькі яго ёсць рэсурсы для того, каб гэта ўсё разбурыць, гэта пытанне вялікае. Таму рэжым спрабуе грунтавацца на страху, каб людзі самі разбуралі, каб людзі самі ад гэтага ўсяго адмаўляліся і пераставалі вось гэтыя станоўчыя вакол сябе будаваць. Вось такая логіка, але людзі, ну, не ўсе як бы баяцца, і мы бачым, што вот я нават гляджу недзе там на следчы камітэт, там пастаянна піша пра розныя здарэнні, якія адбываюцца ў Беларусі. Да, учора читаю, што хлопец дзесьці нейкі школьнік залез на дах нейкага будынку, зняў дзяржаўны сцяг і надругаўся над ім, да, піша следчы камітэт. То бок нават цяпер у 2024 годзе знаходзяцца нейкія падлеткі, якія, бачачы чырвона-зялёны сцяг, не баяцца кудысьці там залезть. І там еще было написано, што ён быў вельмі добра прымацаваны, ён не змог яго зняць, таму ён адрэзаў вось гэты сцяг з дрэўка і потым вот яго некуды выкінуў у сметніцу. Вот. І ну это ж трэба было падумаць, залезці на гэты дах, там не ведаю, гэта рэзаць нешта там. Вот. Ну, то бок мы бачым, што ўсё роўна ёсць такія адчаяныя людзі, нават у 2024 годзе яны нікуды не знікаюць. Да, надругался в особо циничной форме над ним. Да. Я вот, ну вот, ввогуле, да, конечно, написать. Вот вы кажете, написали про Павла нейкага там ледокола, ледоступа, там что такое, адразу думки якія. Это вы на что намекаете? У Беларуси зима, значится, близко. Это значит, у нас тут политический холод. У нас, значит, тут вот что это такое? Может, вы вообще северынца маете на увазе? Вот тоже там какое-то думовение. Это как-то надо проверить. Ведаеце, ну, насамрэч, памятаеце, была такая загалоўкі, у Мінску выпаў снег, загалоўкі розных СМІ, там, Хартыя 97, рэжым трепещет, выпаў снег. Осталось 3 дня. Да, там это, осталось 3 дня, да, там наша Ніва, дадаліся фоты і тых людзей. Вот, да, як бы кожную навіну, нават самую нейтральную, можна прачытаць у нейкім палітычным сэнсе.
Але вот калі мы кажам про тое что нават зараз лаяльныя люди могуць потрапіць за тыя ці іншыя дзеянні свае под упільную увагу адпаведных органаў, я з гэтай нагоды прыгадываю асабліва з улікам того что было тут прогучала добра что не на ноч гледзячы прозвішча Бондаровой, про якую днямі выступаючы у тэлевізары дзяржаўным это самое как там сказали национально ориентированный и правильный историк Марзалюк и депутат сказал: какая-то шваль гродненская, что-то там вот пишет какие-то доносы, что-то там бегает. А Тур тут же подхопил и сказал: у их в криминальной справе будет написано, по их словам считали себя патриотами. То есть вот как бы невядома, як вот гэты твой патриотизм нават может быть трактованы у той ці іншай палітычнай ситуации. Ну, так мы бачым, што была цэлая такая шэраг справаў, да, адміністратыўных за экстрэмізм. Там Мерсалімаву такую спадарню з Віцебска, здаецца, прыцягвалі да адказнасці. Вот. Ну і спадарню Бондарову мы не забываем, што яе таксама выклікалі на размовы. Яна там таксама штосьці перапошчвала неправільнае. Вось. І, ну, а пра любоў Марзалюка і Бондаровай мы ведаем, уже назіраем гэты раман на адлегласці ўжо некалькі гадоў. І вось гэтае супрацьстаянне хто каго, Бондарова Марзалюка ці Марзалюк Бондарову, гэта ну, цікава назіраць за гэтым працэсам. Я все ж таки думаю, што Марзалюк Бондарову пераможа. Вот. Я ставлю на Марзалюка. Вось. Но Марзалюк можа, я не ведаю, як да мяне ставіцца Марзалюк, но вот спадарня Бондарова мяне любіць гэтак же, як і Марзалюка. Таму у нас, можна сказаць, таксама з ёй роман, но правда аднабаковы пакуль. Ну да, вот как-то вот да, калі не ведаеш нават у гэтай ситуации за каго болеть, ну вот как-то все ж таки спадзяемся, что надругаецца Марзалюк над вот как-то вот раз уж на это пошло. Дарэчы, калі мы уже узгадали про ініцыятыву, атрымліваецца, что вось гэтая гісторыя, про якую вы рассказываете у сябе у телеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне», про тое, что як тут правильно я процитую назву храма, я не памятаю, у храме мінскім храме дзяцей збіраюць на сустрэчу з так званым байцом СВА, і прычым вось гэты ініцыятарам выступае духаўнік Лукашэнкі. Вот гэта што? Это атрымліваецца, яны атрымалі такое, ну типа дазвол ці нават загад правесці такое мерапрыемства аднекуль звышэй? Да, я хочу вернуться на крок назад и сказать, что у вас тут папярэдняя дакладчыца была Ірына Сідорская, якая вельмі так аналізуе у тым ліку дыскурс, які мы прамаўляем. Ну, таму я лічу, ну, як бы скажем, вот нават жартам сказаць про тое, што Марзалюк надругаецца над Бондаровай, я думаю, что мы феміністкі, адразу у нас сенсітыўнасць наша феміністкая тут пачынае супрацьстаяць нашему пачуццю гумора, такому брутальному. Не, я вот только параллель со стягом, который был сорваны, ничего болей. Да, но на всякий выпадок я хочу зрабіць такі дисклеймер і далей зноў пайсці наперад да храму святых. Ну, Зміцер, ну вы не ведаеце, вы забыли, як называется галоўны храм Рэспублікі Беларусь, который будаваў сам Лукашенко свайму любимому духовнику Фёдору Поўнаму. Да, замешивал цемент, ну как бы да. Замешивал цемент, и там же у нас, это ж не просто храм, это храм-помнік, там знизу вечны огонь, там зямля з розных месцаў баявой славы і няславы ляжыць. Там, ведаеце, прям такі дзяржаўна-царкоўны комплекс, і праводзяцца розныя мерапрыемствы ідэалагічнага характару, таму гэты храм нельга забываць. Вось, да, і я думаю, што там лагічна, на сённяшні дзень там яшчэ цікава, чаму з Курска зямлі няма, чаму няма зямлі з Марыуполя там не ляжыць. Я не разумею, чаму так прабуксоўвае храм усіх святых со сваім помнікам. Вот, і нек практычна, ну, мне здавалася, практычна ігнаруе тое, што адбываецца
по суседстве. Войну, напад, агрессивный напад России на Украину. Вот. А тут, оказывается, не игноруе, а некие там бойцы СВА все ж таки присутнічаюць, сустракаюцца со школьниками. Что я могу сказать? Это не, ну, как бы, видать... Ну вот с пункту гледжання, ну я не ведаю тут какое слово правильно ужить, там рэлігіі, там ці хрысціянства, ці вот, ну я не ведаю унутраных, калі, скажем, святар і прыводзіць у храм конкретно забойцу, і прычым дзяцей запрашае на сустрэчу з ім. Вот это як вот з нейкімі там, я не ведаю, догмамі, дагматамі, ці як тут вот табе лепей ведаць, як тут слово ўжыць, это суадносіцца. Ну, бачыце, звычайна гэта робіць Свято-Елізаветинскі манастыр у нас. Ён зарэкамендаваў сябе як цэнтр падтрымкі расійскай агрэсіі супраць Украіны, як цэнтр вось гэтага дапамогі Донбасу, у тым ліку вайсковай, як цэнтр, куды прыязджаюць прапагандысты і вось гэтыя ўсе байцы СВО, і таксама цэнтр, які рэкрутуе гэтых байцоў на міністэрства, на кантракты з міністэрствам абароны Российской Федерации для того, каб поехать воевать на боку России. Вот. И тут, видать, отец Фёдор зразумеў, что ён неяк, ну, адстае ад трендаў, вось, что ён як бы зусім у тень потрапіў у параўнанні с Андреем Лемешонкам і ягоным манастыром і ягонымі маштабамі. І ён вырашыў просто, ну, неяк узяць рэванш і таксама запрасіў вот нейкага байца, не ведаю там адкуль ён яго ўзяў, там, дарэчы, прозвішча у праграме нават не было напісана, з якой нам давялося азнаёміцца, просто баец Вячеслав. Вось. Таму я не ведаю. Мне здаецца, што просто вот некае адчуванне, ну вот мне здаецца, все равно отец Фёдор, ён як бы страціў нюх на тренды. Вот ён так запозна пазваў гэтага байца з СВА, а мы не ведаем, які тренд будзе там праз пару месяцаў ну, у сувязі з расійскай агрэсіяй супраць Украіны. Магчыма, усё памяняецца і прыпомняць усіх байцоў і отцу Фёдору, і отцу Андрею Лемешонку. Вот, рэжым таксама, я ж кажу, што калі ён б'е па сваіх кашальках, па сваіх там палымяных тых, хто падтрымлівае, як яны называюцца, фанатам, да, не разбіраючы ўжо, то гэтаксама ён можа ударыць і па айцу Фёдору, і па айцу Андрею Лемешонку. Просто як бы да іх дайшла ще чарга, вот, але я думаю, што чарга дойдзе, і калі пэўным чынам складуцца ўмовы, яны таксама сваё атрымаюць. І вельмі цікава, што я ўпэўнена, што яны атрымаюць сваё менавіта ад рук таго рэжыма, якія рукі яны лізалі. Калі не сказаць, што яны лізалі нейкія іншыя месцы, ну, скажем, лізалі руку гэтага рэжыма, і гэтай жа рукой яны атрымаюць адказ, як ад любога такога, як ад барыні у муму. Вот. Тое самае з імі адбудзецца. Дарэчы, это атрымліваецца такі зараз галоўны і самы прасунуты тренд у беларускай праваслаўнай царкве маскоўскага патрыархата. Вось менавіта падтрымка вайны. Я просто чытаю, раю, дарэчы, усім яшчэ раз падпісацца на тэлеграм-каналы як вось Наталья з 2 Л, так і хрысціянская візія не вайне. Ну і не забывайте про YouTube канал Еврорада. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся, ставьте свае падабайкі, расшэрвайте, каб як мага больш людзей нас паслухали і паглядзелі. Так вось, я читаю на хрысціянскай візіі гісторыю про тое, як у пачатку лістапада у гомельскім аблвыканкаме сабраліся прадстаўнікі гомельскай і тураўскай епархій, і выступаючы там епіскап тураўскі і мозарскі Леонид заявіў, назваў, там, спрабуючы неяк выказацца на тэму вайны, назваў яе училищем благочестия і божественным промыслам. Вот гэта что? У мяне вот все ж таки неяк хрысціянства і вот такія выказванні у галаве не адносяцца, асабліва калі мы кажам пра вот зараз гэтую вайну акупацыйную, якую вядзе Москва, Россия на тэрыторыі Украіны.
Да, таксама не будем забываць, што пэўны час большасць епіскапата беларускай праваслаўнай царквы былі этнічныя украінцы, людзі, якія нарадзіліся ў Украіне, якія жылі там першыя гады свайго жыцця, якія там атрымлівалі сваю першую прафесію. Вот, напрыклад, той же Леонид Филь, ён нарадзіўся у Хмельніцкай вобласці Украіны і пазней толькі пераехаў ужо ў Беларусі, стаў епіскапам. Таму мне больш за ўсё дзівіць менавіта вось гэта, чаму менавіта украінцы, украінскія епіскапы настолькі неадчувальныя вот па тым, як яны сябе паводзяць, што яны гавораць, да пакутаў свайго ўласнага народу, да пакутаў украінскага народу. Для мяне гэта як бы з'яўляецца нейкай загадкай вялікай. Тым больш, што калі мы паглядзім менавіта гомельскую і туровскую вобласці, гэта вобласці якраз якія знаходзяцца на мяжы з Украінай. Праз гэтыя вобласці пастаянна раней ляцелі вось гэтыя ўсе артылерыйскія снаряды, ракеты, якія запускаліся там з той же Зябраўкі і гэтак далей. Пастаянна вот маршрут ляжаў в Украіну, там на Сумы, на Кіев, а цяпер дроны ляцяць. І адзін дрон у Калінкавічах якраз на тэрыторыі Туровскай епархіі, якой кіруе Леонид, за 2 дні до свята горада, 5 кастрычніка было свята горада, і там мітрапаліт Леонид, епіскап Леонид туды ездзіў, выбухнуў дрон, адзін з дронаў. Для мяне загадка, як бы людзі жывуць, ім здаецца, што гэта ўсё неяк не мае да іх ніякага дачынення. Безумоўна, мае. Колькі цяпер вот там бацюшкі нават практычна ўсе, якія там жывуць, ім было да Кіева лягчэй даехаць, каб вучыцца ў семінарыі ў акадэміі, чым ехаць у Журовічы, у заходнюю Беларусь, на Слонімшчыну. Вось, это ну, родная зямля, там колькі сваякоў, колькі памежных вось гэтых усіх рэгіёнаў, што цяпер адбываецца з тымі ж там, з Харкавам, з Сумамі, ну, як бы з тэрыторыямі, якія блізка знаходзяцца да тэрыторыі Беларусі адносна блізка. Я не ведаю. Для мяне гэта як бы загадка, ці гэта проста ну, такі аўтатрэнінг, каб не думаць пра гэта, просто нейкае сваё сумленне неяк загасіць, каб не балела сэрца, стварыць нейкую альтэрнатыўную рэальнасць, у якой не ўсё так страшна, не ўсё так балюча. Магчыма і так. Магчыма, это просто спосаб пераадолець нейкую вот эту унутраную траўму, гэты унутраны разлом, які цябе знутры раздзірае, і гэты страх, памножаны на страх пераследу, магчыма і так. Тут я не магу нічога сказаць. Мне здаецца, што гэта цалкам імаверны сцэнар, тое, што людзі, епіскапы праваслаўныя, гэта самыя пужлівыя людзі, якія мне толькі ў свеце сустракаліся. Это самыя людзі, якіх страх, галоўная эмоцыя. Яны і самі пужаюць, і самі баяцца. Таму тое, што над імі гэты страх дамінуе, я таксама зусім не здзіўляюся. І я думаю, што, магчыма, гэта нейкі... Тут псіхатэрапеўту, запрасіце сабе не багаслова, а псіхатэрапеўта на эфір і пагаварыце, што з людзьмі адбываецца, чаму людзі вось так гавораць поўны нонсенс. Вось. І, магчыма, вам псіхатэрапеўты скажуць штосьці больш такое інфарматыўнае, чым я. Ну да, тут как бы толькі можна здзіўляцца, як же що ж таки вырадзіліся нашчадкі першых хрысціянаў, якія как бы смела за свае перакананні ішлі на арэны, дзе іх цігры грызлі у Рыме там ці яшчэ што-небудзь. Ну, жыццё такое. Але глядзі, ўсё ж таки, Наталья, ўсё ж таки, што калі навучанне ў Беларусі, то праваслаўная царква маскоўскага патрыархата, што ў тыя часы, калі вучыліся гэтыя вось украінскія святары, якія цяпер сталі епіскапамі, яны вучыліся дзе? У нейкіх там навучальных установах украінскай царквы маскоўскага патрыархата. Можа быць, сама адукацыя ад самага пачатку укладала ў галовы вось гэтую вось думку і ну нейкае такое стаўленне пра тое, што вот там вот маскоўскі, вот гэта, а вот это ўсе там беларускія, украінскія, это ўсё как бы
неважна, не маюць права на існаванне, калі яны супраць Москвы, России, яе там інтарэсаў, царквы, там яшчэ чаго-небудзь, значыцца, ну і добра, што на вас ракеты лятуць. Ну, я не думаю так. Не думаю, что варта гэта пераацэньваць, тому что ты ж самыя духовныя школы. У нас быў архіепіскап Артемій, які вучыўся таксама, жыў у Псково-Печерскім манастыры, як бы вучыўся у духовных школах Маскоўскага патрыархата. Я ўсё ж таки думаю, что тут як бы комплекс прычынаў і, ну, як бы самі людзі, іх настрой, таго, калі яны прыйшлі ў царкву, чаму яны прыйшлі ў царкву, што іх прывяло, таксама грае вялікую ролю. Вось. Можна сказаць, што для мяне цікава, да, Маскоўскі патрыархат доўгі час, вот украінскія епіскапы, гэта была большасць. І нават цяпер, калі епіскапы Украінскай праваслаўнай царквы не могуць прымаць удзел у пасяджэннях Маскоўскага патрыархату, фактычна весь Маскоўскі патрыархат паралізуецца. У іх нават калі патрыарх Кірыл памрэ, трэба будзе новага выбіраць, яны не змогуць яго выбраць, таму што кворуму не будзе просто. Без Украины Маскоўскі патрыархат нічога не варты. Вот. І таму заўсёды, мне здаецца, што нават была такая у пэўным сэнсе украінацэнтрычнасць Маскоўскага патрыархату, да? Тренды задавалі людзі вот з Украіны, яны складалі большасць епіскапату і ў савецкі час, і у такі ранні дэмакратычны час. Вось. Тут як бы можна доўга, тут трэба нейкае цэлае даследаванне праводзіць, і, дарэчы, у мяне выйшаў артыкул вельмі цікавы пра багаслоўскую адукацыю у Беларусі, ён, правда, па-ангельску, але я там расказваю пра то, як Беларуская праваслаўная царква Маскоўскага патрыархату удзельнічала ў стварэнні еўрапейскага гуманітарнага універсітэту ў пачатку 90-х гадоў. Як святары беларускія многія вучыліся ў Польшчы, у Германіі, ездзілі на стажыроўкі, ў Грэцыі, што мітрапаліт Філарэт расеец этнічны, так, Філарэт Вахрамею этнічны расеец. Як ён збудоўваў царкву, якая заснаваная там на адукацыі еўрапейскага кшталту. Вось, і ён жа стварыў не святарускі гуманітарны універсітэт, а еўрапейскі гуманітарны універсітэт. Вот. Таму у Беларусі вось гэтая традыцыя, арыентацыя на Еўропу, яна заўсёды была. Не гледзячы там, як гэта Маскоўскі патрыархат называўся, ці не маскоўскі, но она была праеўрапейская традыцыя. Гэта быў дыялог з каталікамі, гэта быў дыялог са свецкім грамадствам. Вось. І калі б просто сама па сабе сістэма развівалася іншым чынам, калі б не было ціску з боку рэжыма на вось гэты ініцыятывы адукацыйныя. Вы паглядзіце, нават калі вы спытаеце любых замежнікаў, якія вучыліся ў Жыровіцкай семінарыі, там літоўцы, мои знаёмыя, якія вучыліся цяпер у Канстанцінопольскім патрыархаце, яны па-беларуску умеюць размаўляць, таму што яны кажуць, што вот у нас там многія заняткі праводзіліся па-беларуску нават у Жыровіцкай семінарыі. Таму мне здаецца, што я як бы не тут вось гэты лейбл, мне здаецца, не настолькі важны, наколькі важныя унутраныя працэсы, наколькі важныя асобы канкрэтныя. Вот мітрапаліт Філарэт як асоба са сваімі ідэямі і перакананнямі, ён паўплываў на беларускую праваслаўную царкву больш, чым увесь Маскоўскі патрыархат разам узяты. І гэтыя парасткі, яны дагэтуль ёсць. І дагэтуль мы бачым святароў, выхаваных у традыцыі мітрапаліта Філарэта, у традыцыях вот этого еўрапейскага гуманітарнага светапогляду, такога адкрытага да грамадства, адкрытага да іншых хрысціянскіх канфесій. І тое, што цяпер ёсць і святары, і прыходы, якія адыходзяць ад гэтай традыцыі, гэта хутчэй дэвіяцыя, я лічу. Вось. Просто, насамрэч, цяпер у Беларусі вельмі складана паказваць вось гэтыя праеўрапейскія каштоўнасці, і святары неяк не спяшаюцца вылезці, да, і паказаць сябе па зразумелых прычынах, як я ўжо казала, з-за высокага ціску рэпрэсій, але тым не менш святары, якія не хочуць мірыцца з тым, што адбываецца, частка з іх выбірае выязджаць з Беларусі, шукаць сваё пакліканне дзесьці ў іншых краінах, больш свабодных. Іншыя свядома застаюцца для таго, каб
вось не перапынялася гэта лінія, каб вось гэтая атрута, якую на нас зараз прапаганды, вось гэта ўсяго, якую зверху на нас пускаюць, і якая ўваходзіць у мозг, у нашы вот душы разбуральныя, вось і духоўна, і палітычна, і свядомасна, то яны выбіраюць тое, што стаяць на сваіх месцах, хаця б сваё маленькае кола вось гэтых прыхаджанаў, альбо там нейкую супольнасць сваю все ж таки трымаць, і каб у Беларусі не знікала вось гэтая тая традыцыя беларускага праваслаўя, якая існавала і да часоў Філарэта мітрапаліта, і у часы мітрапаліта Філарэта. Я таксама хочу сказаць, да, не забываем, што і ў Беларусі ўсё ж таки, нягледзячы на жудасныя савецкія рэпрэсіі, ўсё-таки былі і тыя людзі, якія былі яшчэ з перыяду міжваеннага часу, якія жылі ў Польшчы, так, якія маглі вось гэты досвед прыносіць у несавецкі досвед. Былі людзі, якія у часы акупацыі нямецкай адкрывалі прыходы, і якія таксама жылі не пад савецкім гнётам, і, конечно, это быў іншы гнёт і пры паляках, скажем, ну, як бы праваслаўнае насельніцтва не надта добра сябе адчувала, і пры немцах было вельмі цяжка і страшна жыць пад акупацыяй, але ўсё ж таки гэта розныя, ну, як бы досведы розныя, і іх можна параўноўваць і бачыць дрэнныя, добрыя, нейкі свае высновы рабіць. Просто гэта не адзінны ідэалагічны наратыў, які просто ў цябе ў галаве сядзіць. Это няхай ідэалагічныя наратывы, но яны ўсё роўна канфліктуючыя. Вось таму мне здаецца, што ўсё ж таки беларускае праваслаўе оно было і застаецца шмат стайным. Там ёсць розныя плыні, ёсць розныя людзі, ёсць асобы, і гэта важна. Я скажу, это вельмі важна, калі ёсць асобы, якія маюць аўтарытэт, якія могуць сваім аўтарытэтам сапраўды змяняць меркаванні іншых людзей. Нават калі чалавек думае вось гэтак, але за сваёй павагі да той ці іншай асобы ён можа ўсё ж таки перагледзець свае перакананні. Я думаю, што беларускай праваслаўнай царкве такіх людзей дастаткова. Называць іх, тых, хто жывуць у Беларусі, я не буду, на всякі выпадак, каб лішнюю увагу да іх не прыцягваць. Ну, безумоўна, ёсць розныя людзі, але не забываем і тое, што кіруе зараз беларускай праваслаўнай царквой такі мітрапаліт Веніамін, які не толькі ухваляе, ну фактычна дазваляе такую дзейнасць, якую праводзіць і той же Свята-Елісаветінскі манастыр, і вось зараз храм под кіраўніцтвам Фёдора Поўнага. Ну і сам любитель, как говорится, дручки ОМОНовцам освятлять. Да, пры гэтым, вот глядзіце, таксама цікавая з'ява мітрапаліт Веніамін. Вот мітрапаліт Павел у нас быў, да? Помніце, як мы чарнобыльскі кранік яго называлі, і з Рязані ён прыехаў, і ну, здавалася б, ну што можа мітрапаліт Павел добрага зрабіць, але насамрэч пры мітрапаліце Паўле і Мінская духоўная акадэмія развівалася вельмі істотна у Менску. Там быў створаны такі цэнтр інтэлектуальны, беларускія багаслужэнні пры ім пашыраліся у беларускай праваслаўнай царкве, ён вельмі прыязна да гэта ставіўся. А мітрапаліт Веніамін, пры тым, што ён і з беларускамоўнымі ён размаўляе выключна па-беларуску, ён вельмі добра валодае беларускай мовай, ён грамадзянін Беларусі, ён нарадзіўся ў Беларусі, ён выхоўваўся ў Беларусі, у заходняй Беларусі, і тым не менш ён у сваёй палітыцы цяперашняй вот такія прасоўвае наратывы і дзеянні. Мне здаецца, ну, што трэба людзей разглядаць больш у такім, ну, то есть гэта ўсё нелінейна, да, ёсць нейкія, ну, як бы асобы, іх вельмі цяжка таксама звесці да нейкіх пэўных характарыстыкаў. У асобе могуць судатыкацца і такі, і гэтакія бакі. І ведаеце, я не выключаю тое, што у незалежнай Беларусі, калі там застанецца мітрапаліт Веніамін, ён вам будзе беларускамоўны, у нас усё пойдзе тут па-беларуску, будзе і аўтакефалію ён першы папросіць у Константинополя. Вось, таму я, ну, як бы менавіта таму, што людзі вельмі нелінейныя і вельмі цяжка прадугледзець, вось, што яны могуць выкінуць у той ці іншы момант свайго жыцця на той ці іншай пазіцыі, якую яны займаюць.
Так, ну, люди нелинейные, тут я згодны, и да, можно, конечно, поменять свою позицию, скажем так, выйти с подполья и сказать, вот, а я тут как бы усё жыццё увесь час падтрымліваў, ну, вот как бы вёл подпольную работу. Наталья. Просто приладиться до той ситуации, якая ёсць на сённяшні дзень, як часто бывае. Да, як беларусы добра умеюць таксама что в прынцыпе не заганна, а наадварот у сітуацыі калі неабходна выжываць, гэта менавіта тая сітуацыя, у якой зараз знаходіцца беларускае грамадства, лепей так, чым інакш. Наталья, на завяршэнне такі нечаканы паварот, просто подумалася на фоне того, что зараз і Лукашенко сам і праз сваіх прапагандыстаў і праз сваіх лабістаў на захадзе спрабуе данесці думку, что калі раптам, ну, Трамп же прыйшоў, які паабяцаў за 3 дні вайну ва ўкраіне закончыць, калі раптам дойдзе справа да нейкіх там перамоваў, то ніякіх перамоваў без Беларусі, без Лукашэнкі, дакладней, будзе так правильно сказаць, быць не можа. Потому что, ну, вот надо ж гаранты бяспекі і ўсё астатняе. Гарант. Да, лоббисты працуюць, вон Женя Прыгерман статью добрую, такую добрую, мы так учора прааналізавалі з Розай Турарбекавай, надрукаваў у амерыканскім часопісе для палітолагаў і навукоўцаў. Але тым не менш, як ты думаешь, ці будуць яны спрабаваць, і ці можа Ватикан выступіць вот таким лоббистам удзелу Лукашэнкі у, ну, вот таких магчымых патэнцыйных будучых перамовах? Я могу сказаць, што можа. Я не бачу ніякіх перашкодаў, каб гэта адбылося, і не магу гэта ні пазітыўна, ні негатыўна ацаніць. Ну, дакладней, могу і пазітыўна, і негатыўна ацаніць. Тут могуць быць это, разумееце, у такіх вот кропках турбулентнасці заўсёды нейкім дзіўным чынам канфігурацыі складаюцца. Вот калі мы паглядзім канец Першай сусветнай вайны, як уся Еўропа просто перабудавалася нейкімі, і прычым перабудоўвалася некалькі гадоў рознымі канфігурацыямі, да, нават пастаянна, што мы по гісторыі вучым, БНР, першае абвяшчэнне БССР, другое абвяшчэнне БССР, літоўска-беларуская ССР, то бок у нас тут на тэрыторыі Беларусі і Беларусь мянялася, да, увесь гэты час, і таму як бы так, магчыма, што і Лукашенко, а можа не будзе Лукашэнкі. Таксама, хто ведае, ці дачакаецца Лукашенко выбараў самога сябе наступных. Таксама пытанне, як гэтыя выбары будуць звязаныя па часе з перамовамі магчымымі мірнымі. Так, мы не можам ведаць многія, ну, як бы это, паколькі Беларусь, она з'яўляецца не цэнтрам сітуацыі, да, вот нейкай такой маргіналіі, вот, яна можа, вот, ведаеце, як планеты вакол Сонца круцяцца, вот Беларусь недзе там какой-нибудь Нептун там далёка круціцца, і ён, ты не ведаеш, у якім месцы у дачыненні да там Марса ён апынецца ў пэўны момант часу. Ён можа быць з іншага боку за Сонцам, да, а можа быць непасрэдна на адной лініі. Вось, таму тут як бы вот як складзецца сітуацыя, так і будзе бачна. І мы бачым, што як бы все мяняецца ў свеце вельмі хутка. І нейкія праблемы, вот там, ну, ковід, да, успомню, што вот ковід, мы ўсе жылі под ценем ковіда, а калі пачалася вайна, мы ўжо забылі ковід, у нас уже вайна пачалася. Вось, то есть наша ўвага пераключылася на нешта іншае. І таму я бачу, што вось гэтыя працэсы, іх, ну, як бы сёння у іх адны мэты, заўтра у іх іншыя мэты. Да нават паглядзіце, і дыскурс як мяняецца, калі там у 90-х, просты прыклад з Беларусю, да, калі мы все 90-е гады спевали песни про детей Чернобыля, да, все мы ездили там кудысьці, и все, наш Чернобыль, и все, Чернобыль был основной темой нашей политики в 90-х, то потом, калі пачалі будаваць станцию Остраўцы, раптам уся пропаганда, мы забыли про Чернобыль. Люди, где вы бачыце Чернобыль хоть 10 зараз у Беларусі? Ніхто про гэты Чернобыль не згадвае, хотя здавалася б, ну, як бы ён нікуды не падзеўся, вот, і
тым не менш люди абсолютно переключили сваю увагу з Чарнобыля, ніхто про яго больш не ўзгадвае, не думае. Ну як бы таму гэтай сацыяльнай тэхналогіі, палітычнай тэхналогіі, яны могуць вельмі хутка змяняць меркаванне людзей па розных тэмах. Вот это ж бачна таксама там Верка Сердючка альбо там выступала яшчэ некалі вот на сцэне у Москве, альбо там Борис Моисею, Голубая луна, гімн усіх савецкіх, не савецкіх, а наших дыскатэк у лагеры дзіцячым падлеткавым быў. А цяпер ужо все, у нас там у России прымаюцца забарона прапаганды ЛГБТ і гэтак далей. Як бы 10 гадоў таму яшчэ вот Лукашенко там Бориса Моисеева цалаваў на сцэне, а сёння у нас ужо забарона прапаганды ЛГБТ. Ну як бы бачыце, это все меняется, і просто все будзе залежаць ад таго, які момант гэта будзе, які іншыя актары ў гэтым будуць удзельнічаць. Але я не выключаю тое, што рэжым цяпер працуе над тым, каб быць уключаным у гэтыя мірныя перамовы для того, каб быць не аб'ектам, а хоць таким слабенькім, але суб'ектам, суверэнам, каб не пра яго гаварылі, а ён гаварыў. Вось. І як бы забяспечыць сваё месца ў гісторыі і месца вот у гэтым працэсе пераўладкавання ў рэгіёне. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш, я вельмі ўдзячны Наталье Васильевич за тое, што раз на 2 тыдні яна рэгулярна з'яўляецца ў нашым эфіры, хай не ў студыі, віртуальна, але тым не менш вельмі рэгулярна. Дякую вялікі, Наталья. Да, дзякуй вам, і подключыце мяне калі-небудзь разам з Розай Турарбекавай, і мы з ёй паспрачаемся. Трэба будзе, да, неяк прадумаць такім чынам, каб зрабіць, ну не тое што сумесны стрым, а так вот каб з ёй гаварыць, потым на хвілінаў 15-20 апошніх вас сумясціць, потым яе адключыць і з вами ўжо працягваць. Да, бачыце, якія творчыя планы у нас новыя з'яўляюцца. Да. Добра. Ну нешта прыдумаем. А можа быць, мы па-за межамі наших таких вось рэгулярных эфіраў, што з ёй, што з вами, зладзім асобны, менавіта такі супольны стрым, каб вот пра што-небудзь паспрачацца. Галоўная тэму такую вострую выбраць, каб мелі магчымасці наши СММшчыкі напісаць там типа шок там или там што-нибудь яшчэ в этом сэнсе, каб прыцягнуць больш увагі. Да, то вы, Зміцер, со мной такі добранькі, што просто я нават не ведаю, як быць, дзе вот это все пытанні ў лоб і так далей. Ну, у нас вельмі такая складаная тэма, я не адчуваю сябе ў ёй, як кажуць, як рыба ў вадзе. Калі вот там у нейкіх палітычных тэмах там больш-менш я магу ухапіць за жабры свайго суразмоўца, то з вами тут складаней, бо я ўсё ж таки не адмысловец у пытаннях рэлігіі. Тут ввогуле я как бы чувствую себя не вельмі тут вельмі так утульна, скажем так, бо думаю, зараз як скажа что-нибудь Наталья такое, а я буду глядзець такими вачыма і думаць, хто на ком стаяў, как гаварыў профессор Преображенскі ў свой час. Да. Ну да, трэба нам неяк правесці краш-тэст па розных пытаннях хрысціянскіх. Можа вы адчуеце сябе нашмат больш комфортна, і наша аўдыторыя таксама. Вось, дзякуй вялікі за запрашэнне. Я бачу, што сёння у нас не жыве Беларусь, а пахне чабор у трэндзе. Ну, будзе жыць Беларусь, будзе і чабор пахнуць, господи, ўсё будзе добра. І чабор будзе пахнуць, і галоўна, каб беларусы нашы жылі, і беларусы жывуць, і ну мала каму атрымалася беларусаў звесці з гэтага свету. Беларусы ўсё роўна жывуць, беларусы малайцы. Вось, і сёння хочу сказаць, жывуць беларусы. І жывуць вечна, як горцы. Дзякуй вялікі, Наталья Васильевич, Зміцер Лукашук. Ну, в прынцыпе, мы ж тут пра рэлігію гаворым, так што жыццё ж і как бы і пасля смерці ёсць, калі верыць ўсё ж таки нашим святарам і Бібліі. Так. Все, дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, так што да сустрэчы, і подписывайтеся на телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне», Наталья з 2 Л, ну і YouTube канал Еврорада. Да сустрэчы, жыве Беларусь і пахне чабор.